Як і калі атрымаць накіраванне ў садок. Камплектаванне груп ва ўстановах дашкольнай адукацыі на новы навучальны год праводзіцца з 1 красавіка па 31 жніўня бягучага году. Набор дзяцей і фармаванне груп адбываюцца штогод з 1 верасня. Прыём дзяцей на працягу календарнага года праводзіцца толькі пры наяўнасці свабодных месцаў. Накіраванне ў дзіцячыя садкі адбываецца ўпраўленнем адукацыі, спорта і турызму вашага горада ці раёна. Звяртацца за накіраваннем неабходна ў часы прыёму за 15 дзён да паступлення ў дзіцячы садок. Час і адрас прыёму спецыялістаў па пытаннях дашкольнай адукацыі і выдачы накіравання ў дзіцячыя садкі вы зможаце знайсці ў інтэрнэце на сайце ўпраўлення адукацыі вашага раёна. Вам неабходна мець з сабой пашпарт і арыгінал пасведчання аб нараджэнні дзіцяці. Залічэнне ў дзіцячы садок ажыццяўляецца загадчыкам дзіцячага садка. Вам неабходна мець наступныя дакументы: накіраванне, выдадзенае ўпраўленнем адукацыі, заяву з пазначэннем пажаданай мовы навучання і медыцынскую даведку аб стане здароўя вашага дзіцяці.